Шановная громада, мы собрались, каб адзначыць 75-ю гадавіну абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І дазвольце мне перш за ўсё сказаць вам і ўсім, хто нас чуе і бачыць, са святам, дарагія людзі, з вялікім нацыянальным святам. На працягу многіх дзесяцігоддзяў гэта несумненна выдатная ў гісторыі нашага народа падзея падлягала безагаворачна негатыўнай ацэнцы, па сутнасці рэзка і груба адмаўлялася, як нібыта антынародная, варожая карэнным інтарэсам працоўных Беларусі. Адмаўленне гэтае тлумачылася ў першую чаргу артадаксальна-класавай великадзяржаўна імперскай пазіцыі крамлёўскага ўраду, які навязаў свой погляд і гуманітарыям навукоўцам і шырокім колам грамадскасці у якасці абавязковага. Якое б то ні было адступленне да афіцыйнага погляду не дапускалася. Фактычна пытанне лічылася недыскусійным. У выніку грамадская думка знаходзілася ў аблудзе. Праўдзівая гісторыя Беларускай Народнай Рэспублікі ад народа хавалася. Шкода ад гэтага чынілася грамадству вялікая, як і заўсёды, калі праўда топчацца, а хлусня перамагае. Што ж, нашы адносіны да сваёй уласнай гісторыі, наша здольнасць чарніць і закрэсліваць яе, ужо даўно набылі ў свеце сумную, ганебную для нас вядомасць. Тое, чым трэба ганарыцца, мы прыніжаем і аплёўваем. Тое, што павінна аб'ядноўваць і гуртаваць нацыю, у нас працуе на адчужэнне і канфрантацыю. Нават такія трагедыі, як Хатынь, нават такія векапомныя даты, як дзень абвяшчэння БНР. І ўсё ж час ідзе наперад і робіць сваю справу. Беларусь стала незалежнай дзяржавай і ў якасці такой прызнана амаль усім светам. Паявілася магчымасць глянуць на акт 25 сакавіка 18 года непрадузята, аб'ектыўна, вачыма людзей, якім дарагая праўда аб станаўленні сваёй уласнай дзяржавы, якой бы складанай і заблытанай, якой бы горкай і драматычнай гэтая праўда не была. Сёння трэба надта ж не хацець прызнаць гэту праўду, а галоўнае, надта ж не хацець прызнаць новую гістарычную рэальнасць, новую незалежную дзяржаву на палітычнай карце Еўропы, каб не бачыць бясспрэчны прагрэсіўны сэнс і нацыянальна-гістарычнае значэнне таго, што было здзейснена ў сакавіку 18-го на Беларусі. Утварэнне БНР было лёсавызначальным момантам у адраджэнні беларускай нацыянальнай ідэі, устанаўленні беларускай дзяржаўнасці. І калі мы, грамадзяне Беларусі, з пачуццём годнасці і гордасці вітаем сёння сваю вольную незалежную дзяржаву, дык жа мусім разумець і помніць, што гэтыя радасці, напэўна, не прыйшлося б нам зведаць, калі б не той далёкі пачатак, калі б не тая першая веха на доўгім і пакутным шляху да перамогі справядлівасці. Ясней, чым ясна,
что без обвяшчэння незалежная Белорусская Народная Республики не могла б узникнуть БССР. Ведаючы, якія былі адносіны да беларускай ідэі з боку Мяснікова, Кнорына, Ландера і іншых кіраўнікоў бальшавіцкай дыктатуры на Беларусі, можна быць пэўнымі, што пра самастойную беларускую дзяржаву, хай сабе і савецкую, і сацыялістычную, і гаворкі б у Крамлі не было. У сітуацыі ж, калі паявілася і была прызнана некаторымі дзяржавамі БНР, не даць вышэйшага дазволу на ўтварэнне БССР было ўжо немагчыма. Хоць БССР як дзяржава і была моцна абмежаваная ў паўнамоцтвах, тым не менш, ідэя дзяржаўнасці, так бы мовіць, цеплілася, трымалася як душа ў целе, і рэспубліка нават была прынята ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, нават стала членам-заснавальнікам гэтай аўтарытэтнейшай міжнароднай арганізацыі. Што і казаць, гэтая акалічнасць нам неблага памагла цяпер, на новым этапе нашага адраджэння, калі яе вялікасць гісторыя яшчэ раз дала нам шанс, канешне ж, апошні раз, апошні шанс уваскрэснуць і навекі заняць свой пачэсны пасад між народамі. Будзем жа паслядоўнымі. Калі мы вітаем сённяшнюю Рэспубліку Беларусь, дык аддадзім належнае БНР і тым людзям, якія неверагодна складаных умовах яе ўтварылі, аддадзім належна іх палітычнай і дзяржаўнай мудрасці, іх геніяльным адчуванню гістарычнага моманту, іх прарочай празарлівасці, іх святому служэнню свайму народу. На жаль, быць удзячнымі сваім вялікім папярэднікам мы не ўмеем, усё яшчэ не навучыліся. Да гэтага часу, да сённяшняга дня паўтараюцца старыя і плятуцца новыя брудныя плёткі і пра БНР, і пра яе творцаў. Пры гэтым даходзіць да нечуванага цынізму, калі ў гэту марную і звышне ўдзячную справу уцягваецца імя Янкі Купалы, калі пад брутальную паклёпніцкую пісаніну падвёрстваюцца чыстыя і светлыя радкі вялікага паэта, удумацца толькі Янку Купалу, буйнейшага ідэолага і сцяганосца беларускага нацыянальнага адраджэння, Купалу, які будзіў і клікаў усю Беларусь на вялікі сход і дарыў першым беларускім жаўнерам свае натхнёныя ваяцкія песні. Сённяшнія мяснікоўцы і кнорынцы цытуюць у сваіх чорных падваротных лістках як свайго паплечніку ў барацьбе супроць незалежнай Беларусі. Як быццам у іх шэрагах не хапае вартых гэтай высакароднай справы сучасных талентаў. Стваральнікі БНР не былі выразнікамі класавых інтарэсаў памешчыкаў і капіталістаў, бо і самі яны, за нязначным выняткам, былі дзецьмі мужыцкай вёскі, дробнай шляхты, рабочых ускраін горада, рамеснікаў і чыгуначнікаў, прыгнечанай нацыянальнай інтэлігенцыі. Лёс амаль кожнага з іх склаўся далей трагічна. І тых, хто ў сярэдзіне 20-х паверыў у БССР як у здабытую нарэшце бацькаўшчыну, і тых, хто такога даверу да сталінскіх апрычнікаў на Беларусі не выказаў. Лёсы іх, паўтараю, адна з самых трагічных сторонак нашай гісторыі, сторонак, аб'ектыўнае даследаванне якіх яшчэ толькі пачынаецца. Галоўнае пытанне, якое стала вадападзелам у беларускай гістарыяграфіі 20-го стагоддзя, было ці не было ўтварэнне БНР выяўленнем волі беларускага народа. Сёння на гэта пытанне можна сказаць зусім адназначна. Было, бясспрэчна было. БНР, яе праграма і яе ўрад зарадзіліся ў нетрах народнага жыцця, у нетрах усебеларускага кангрэсу, на які сабраліся звыш 1800 дэлегатаў з усіх этнічных куткоў Беларусі. Не купка ччапенцаў і здраднікаў беларускага народа, як дагэтуль лемантуюць нашыя